Вітаю ў студыі Зміцер Лукашукі побач са мной со сваім штотыднёвым аналізам падзеяў у Беларусі і за яе межамі кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук, сябра вольнай Беларусі Павел Усаў. Добрый дзень, спадар Павел. Вітаю. Ну, мы як адмыслова так подгадали сённяшні дзень такі для сустрэчы, тому что сёння у лідера вольнай Беларусі, лідера КХП БНФ спадара Зянона Станіславовича Пазняка дзень народзінаў. Давайте троху абстрагируемся, что вы как бы коллеги по вольной Беларусі, вот просто як человек звонку, як вы оцениваете, и чтоб вы які вот, ну как бы, что могли б сказать тым людям, якія, может быть, слабо ведаюць ролю, гісторыю, там дзеянні про Пазняка і тое, што ён сёння сабой уяўляе? Па-першае, як так кажуць, маючы магчымасць, хацеў бы павіншаваць яшчэ раз Зянона Станіславовича з днём народзінаў, пажадаць яму плёну, моцы, сілы духа ў справах і ў барацьбе за сапраўдную незалежнасць і волю Беларусі, і веру ў тое, што мы ўсе пабачым Беларусь вольную і незалежную. Ну а што тычыцца таго пытання, што вы задалі, гэта комплекснае, фундаментальнае пытанне, бо Зянон Пазняк, як бы да яго хто не ставіўся, ужо ёсць часткай нашай гісторыі, нашай незалежнай гісторыі. Ён ёсць часткай беларускага палітычнага мыслення і палітычнага дзеяння, у пэўным сэнсе нават беларускай палітычнай філасофіі, бо ў сваёй творчасці, у сваёй дзейнасці ён закрануў і фармулюе тое, што мы называем ідэалогія ці ідэя незалежнасці, ідэя адраджэння, і сам той канцэпт, з якога Беларусь пачыналася, ён, ягоныя паплечнікі, шмат каго ўжо няма у жывых, сталіся фундаментам таго, што мы сёння называем беларускае нацыянальнае адраджэнне канца 80-х, пачатак 90-х гадоў, што ў комплексе, у сукупнасці гэтых дзеянняў прывяло да адраджэння незалежнасці Беларусі, да незалежнасці ў 91-м годзе, развіцця нацыянальнай сімволікі, развіцця нацыянальнага духу. Канешне, той факт, што да ўлады ў 94-м годзе прыйшоў Лукашенко і постсавецкая номенклатура, не адмяняе таго факту, што нацыянальная ідэя, нацыянальны дух, які сфарміраваўся ў 90-х годах, заставаўся асноўнай ключовай палітычнай, нацыянальнай, геапалітычнай альтэрнатывай для той сістэмы, якая сфарміравалася, на жаль, пры дапамозе і Расіі, і пры дапамозе старой новай партнаменклатуры ў Беларусі з 94-го, асабліва з 96-го году, пасля канстытуцыйнага перавароту, і нягледзячы ні на што, дзейнасць працягвалася фарміраванне думкі, працягвалася акрэсліванне нацыянальных інтарэсаў Беларусі, бо гэта вельмі важна, каб нацыя, каб народ, грамадства разумелі, у чым, на чым палягаюць нацыянальныя інтарэсы. Дзесьці гэта ўдалося зрабіць, дзесьці не ўдалося зрабіць, но я ўжо нават не кажу пра тую дзейнасць, якая была звязаная з пытаннямі рэпрэсіяў сталінскіх у Беларусі. Гэта курапаты, ўжо дастаткова саміх курапатаў, якія былі даследаваны пры непасрэдным удзеле Зянона Пазняка, каб паказаць тую вагу і, на жаль, вагу ў нашай гісторыі, у нашай мінушчыны, у нашай сучаснасці, і ўжо той факт ставіць яго панад, скажам, вядомыя ўплывы, якія былі, ці палітыкаў, якія дзейнічалі ў Беларусі. Тая праблема звязаная з тым, што
даволі значная колькасць беларусаў не хацелі ведаць пра Курапаты, пра дзейнасць. Гэта ўжо спецыфіка той сітуацыі, у якой мы знаходзіліся пасля 90-х гадоў. Безумоўна, мы як грамадства доўгія часы выхоўваліся ў няведанні, у ігнараванні нацыянальнай культуры, нацыянальнай гісторыі. Я гэта ведаю па сабе і па сваіх калегах, з якімі вучыўся ў школе, потым у універсітэце, дзе толькі ў 90-е гады пачалася весціся гаворка пра тое, што мы ўсё ж такі вялікая нацыя, вялікая гістарычная нацыя. І вось часткай гэтай вялікай гістарычнай нацыі і пабудаванне, узмацненне гэтай гістарычнай нацыі свой уклад вельмі вялікі ў сучаснай гісторыі ўнёс Зенон Пазняк. Яшчэ раз падкрэслю, гэта погляд такі гістарычны, палітычны. Безумоўна, у нашай гісторыі мы прайшлі шлях ад перамогі да пэўнай геапалітычнай катастрофы, але тут справа не ў актыўнасці, ў недзейнасці толькі выключна адной асобы, тут справа ў гатовасці грамадства абараняць свае каштоўнасці. На пэўным этапе хіба грамадства беларускае не было гатовае абараняць і разумець свае каштоўнасці. На маю думку, гэта важна зразумець зараз. І самае важнае, вось, нават і аналізуючы і працуючы разам, варта сказаць, што як прыклад, як такі паказчык прынцыповасці, Пазняк ніколі не мяняў сваіх поглядаў, незалежна ад кан'юнктуры. Вось часам я чую ад беларусаў, якія, скажем так, абудзіліся ці пачалі разумець, што адбываецца ў краіне і па-за межах у 2000-х гадах, што Пазняку ў 90-х гадах трэба было ўсё ж такі быць больш такім хітрым, падлаштоўвацца пад рэчаіснасць, быць умоўна арыентаваны на тую савецкасць, якая панавала ў беларускім грамадстве, беларускім народзе, да таго, да чаго апеляваў Лукашенка, і дзякуючы чаму ён у пэўным сэнсе перамог на выбарах 94-го году, бо для беларусаў нібы савецкасць, Расія была бліжэй, чым тая нацыянальная ідэя, канцэпцыя, незалежнасць, якую прапаноўваў Пазняк, хаця вялікая колькасць, я памятаю, беларусаў за гэтую ідэю ўсё ж такі стаялі і трымаліся і падтрымлівалі. Так вось я скажу, што у нас бы не было б такой постаці, як Пазняк, і ввогуле нацыянальнага духу, калі б палітыкі кшталту Пазняка ці іншых прадстаўнікоў беларускага народнага фронту падлаштоўваліся пад нейкую рэчаіснасць. Лідар гэтую рэчаіснасць стварае. І Пазняк стварыў рэчаіснасць. Пазняк, Беларускі народны фронт, стварыў рэчаіснасць, якая зараз адгукаецца у нашай барацьбе за незалежнасць, якая адгукнулася ў пратэстах 20-го году, якая адгукаецца ў палку Каліноўскім, у тых барацьбітах, якія змагаюцца зараз сёння з расейскай навалай. Калі б Пазняк падлаштоўваўся пад рэчаіснасць, пад савецкасць, мы б не мелі Беларусю нават у тым кшталце, у той нацыянальнай ідэі, у той канцэпцыі, якую мы маем зараз. У нас не было б за што змагацца, бо гэтая ідэя б не сфарміравалася. Не было б Беларускага народнага фронту, не было б чырвона-белага сцягу, бо трэба было б, давайце падлаштуемся, давайце не будзем узгадваць пагоню, давайце не будзем узгадваць, гэта жа спужае электарат, а вось калі мы пераможам. Разумееце, такая двудуш, якое б проста не фарміравала нацыянальнага характару. Так вось Пазняк гэта прыклад нацыянальнага характару, які ён павінен быць, бескампрамісны ў шмат якіх рэчах. Асабліва, калі гаворка вядзецца пра нацыянальныя інтарэсы, і вось гэта пошук кампрамісу і з сваім сумленнем, і з палітычнай рэчаіснасцю прывёў якраз, па-першае, да ўлады Лукашенка, бо кампрамісы шукалі. Вось давайце, можа, не будзем пужаць Расію. І ўрэшце прывёў да таго, што Беларусь уцягнулі ў вайну.
той же самый кампраміс, а можа давайте не будем спрачацца з расейцамі, давайте з імі сябраваць, добрыя рускія, добрыя Пуціны. Вось гэты кампраміс прывёў якраз да таго тупіка гістарычнага і крызісу, у якім мы сёння знаходзімся. І прыклад Пазняка гэта прыклад, што немагчыма і нельга быць і шукаць кампрамісу ў ключовых экзістэнцыяльных рэчах, якія датычацца жыцця нацыі. Не сённяшняга нават, а будучыні. Калі б Каліноўскі быў кампрамісам, шукаў кампрамісам і быў бы там, скажем, чалавекам кампрамісу, ён бы не удзельнічаў бы ў паўстанні. Шукаў бы кампрамісы з царом Александром II, там, ці з губернатарам, ну, а давайте, можа, адкінем нашыя мары пра незалежнасць, давайте вось неяк суіснаваць. Не было б у нас паўстання 863 году, не было б паўстання 831 году, не было б у нас спробаў адрадзіць Вялікае княства Літоўскае ў 1812 годзе. Не было б у нас Караткевіча, не было б у нас Быкова. Ну, а навошта? Ну, навошта пісаць Быкаву на беларускай мове? Ну, давайте кампраміс пашукаем. Ну, расейская ж мова, вось, яна ж усё ж такі мова імперыі, папулярызаваць Беларусь без нацыі, без нацыянальнай ідэі, без нацыянальнага духу. Нішто не знішчае нацыянальны дух, нацыянальную ідэю, як кампраміс. Асабліва кампраміс з ворагам, які імкнецца да таго, каб знішчыць нацыю. Я лічу, што над гэтым, над менавіта фундаментальнасцю лідарства трэба ўсім нам задумацца. Можна крытыкаваць, можа Пазняк камусьці не падабацца, але фундаменталізм ідэі нацыянальнай вось якраз такі быў аформлены Пазняком Беларускім народным фронтам, і якраз таки застаецца вось на сённяшні дзень і фарміруецца і будуецца вось такой пазіцыі. І, на жаль, яшчэ не ўсе гэта разумеюць. Не заклікаю там далучацца там да Пазняка ці да вольнай Беларусі ці падтрымліваць. Я заклікаю проста глядзець на нашу ідэю, на нацыянальную канцэпцыю, на нацыянальнае адраджэнне як на нешта экзістэнцыянальнае, у якім немагчымы кампраміс. Людзей трэба пераконваць, калі нават яны сёння стаяць на пазіцыях ябацькізма, там лукашызма, прапуцінізма, некаторых не ўдасца пераканаць, але нельга з імі ісці на ідэйны кампраміс. Іх трэба паказваць, трэба даказваць, наколькі ідэя камунізма расійскага свету злачынная, што яна ўносіць свет, але ніяк не шукаць кампрамісу, бо кампраміс таксама той кампраміс, які вось за заходні кампраміс у дачыненні да Расіі. Вось гэта прыклад кампрамісу заходняга. Яны шукалі кампраміс з Пуцінам увесь час. І ў 2008 годзе, і ў 2014 годзе шукалі кампраміс у 2022 годзе. Паглядзіце, да чаго гэта прывяло. Тое ж самае было ў 1939 годзе. Пасля 1933 году, калі заходнія грамадства і палітыкі шукалі кампрамісу з Гітлерам. Вось этот кампраміс і прывёў да таго, што мы мелі з 1939 па 1945 год. І яшчэ раз скажу, кампраміс забівае нацыянальную ідэю. У нацыянальнай ідэі не можа быць кампрамісу. Мы павінны дбаць о свой нацыянальны інтарэс. Не пра інтарэсы Расіі нацыянальнай шукаць кампрамісу ў нашым грамадстве, а дбаць о нашу фундамент, без якога мы ніколі не пабудуем незалежнай дэмакратычнай Беларусі. Вось які, я лічу, якое значэнне мае Пазняк для нашай гісторыі, для нашай палітыкі і будзе мець для будучыні. Ну, а кому цікава паслухаць, паглядзець і самае галоўнае пачытаць, як сабе беларускую нацыянальную ідэю бачыць Зянон Станіславович Пазняк, я раю звярнуцца вось да гэтай кнігі «Беларуская нацыянальная ідэя», дзе вось тут на 33-й старонцы ёсць інтэрв'ю, размова з Зяноном Станіславовичем Пазняком, дзе ён фармулюе сваё бачанне беларускай нацыянальнай ідэі.
калі ласка, каму цікава, звяртайцеся, такія кнігі яшчэ можна набыць. Ну і карыстаючыся момантам, хочу ўсіх звярнуцца да ўсіх, подписывайтеся на телеграм-канал Павла Усова, на телеграм-канал Вольной Беларусі, ну і не забывайте на YouTube-канал Еврорадио, подписывайтеся, расширвайте, натискайте на звоночек и задавайте свои пытанні, пишите комментары с одной умовой, калі для вас гэта бяспечна. Спадар Павел, ніхто, нават, ну как бы, такие ідэалагічныя ворагі, праціўнікі Пазняка не адмаўляюць все ж таки гістарычнасць яго постаці і той унёсак, які ён зрабіў у гісторыю сучаснай незалежнай Беларусі. А калі казаць пра дзень сённяшні, наколькі ўсё ж таки Зянон Станіславович і яго паплечнікі, вы ў тым ліку, актыўна удзельнічаеце, у чым праяўляецца вось удзел у сённяшнім грамадска-палітычным жыцці? Вось, да прыкладу, чаму Вольная Беларусь не бярэ удзел у выбарах у Каардынацыйную раду? Ну, калі мы кажам пра нейкую дзейнасць, то тут якраз і ўзнікае пытанне, якая мэта дзейнасці Каардынацыйнай рады. Так, я думаў, што будзе такое пытанне, і доўгі час разважаў над праблемамі нашых інстытутаў, пра дэмакратычных, пра дзяржаўных, якія ўтварыліся пасля 2020 году. І першае, з чаго б я хацеў пачаць, гэта працэс фарміравання Каардынацыйнай рады ў 2020 годзе, і потым перафарматавання Каардынацыйнай рады ў 2022-2023 годзе. І ўвесь час сам сабе задаваў пытанне, чаму хаця б у 2020 годзе, калі паўстала пытанне перафарматавання Каардынацыйнай рады, не было жадання, не было волі зрабіць адразу якасную рэформу Каардынацыйнай рады пры ўдзеле усіх зацікаўленых бакоў. Падкрэслю, што ў 2020 годзе былі размовы і непасрэдны ўдзел і мой, і Зянона Станіславовича ў працэсе, напрыклад, фарміравання, хаця б на пачатках фарміравання і дзейнасці аб'яднанага кабінету, і была ідэя стварыць усё ж такі даволі прадстаўнічы орган, аб'яднаны нацыянальны кабінет, ён так і павінен быў называцца аб'яднаны, так, з удзелам людзей, якія сваім аўтарытэтам, сваім досведам маглі б паўплываць на стварэнне, далейшае развіццё беларускай іміграцыйнай супольнасці, беларускіх структур, асабліва тых, якія былі звязаныя з удзелам непасрэдным у вайне ва ўкраіне супраць Расіі. Таксама падтрымалі ініцыятыву і фігуру Сахашчыка, і мы тут з вами неаднакротна таксама пра гэтае пытанне дыскутавалі і размаўлялі, чаму і Пазняк яго падтрымаў. Усё ж такі была ідэя стварэння заплечча лагістычнага, парамілітарнага ў той жа Польшчы ці ў Літве, маючы афіцыйнае прадстаўніцтва ў постаці кабінету. З адной умовай, што гэта будзе абсалютна аўтаномная структура, без фармальнага падпарадкавання офісу Ціханаўскай, з прычын таго, што было шмат пытанняў. На жаль, нашыя там прапановы, ініцыятывы, яны не былі прынятыя. Знову гэты працэс стварэння, фарміравання кабінету адбываўся кулуарна, без абмеркавання і удзелу нас, як і факт прызначэння. Потым мы з вами тут таксама абмяркоўвалі мой удзел у стратэгічнай групе, і нават былі пэўныя рэакцыі пасля нашых з вами размоваў, але гэта скончылася нейкімі абсурднымі рашэннямі, у тым ліку звязаныя з квазізвальненнем, адыходам Тацяны Зарэцкай, то бок недахоп ясных, празрыстых прынцыпаў працы тых ці іншых інстытутаў спараджае ўнутраныя праблемы, спараджае ўнутраныя канфлікты і, урэшце рэшт, расколы, адыходы людзей, праблемы, скандалы і канфлікты. У тых умовах, у якіх мы знаходзімся, неабходны ясны, канкрэтны
прынцып дзейнасці тых структур і так званы палітычны этас, пра што я пісаў неаднакротна і ўзгадаў. Калі гэтага нічога няма, чакаць, што гэтыя інстытуты будуць эфектыўныя, што яны будуць стабільныя, што яны будуць кансалідаваныя, нельга. І простае пытанне, якое вы можаце задаць для ўсіх удзельнікаў працэса рэфармавання 22-го году Каардынацыйнай рады, чаму гэта не было зроблена ад самага пачатку. Чаму была прадстаўлена абсалютна дзіўная форма, абсалютна дзіўны ўдзел, куларнае фарміраванне складу Каардынацыйнай рады, якая дыскрэдытавала па сутнасці саму гэтую інстытут, хаця ён як прадэмакратычны, прадзяржаўны мог бы стаць прадстаўнічым органам. Гэта выклікала шмат скандалаў, шмат недаверу, тым больш падпарадкаванне, ці ён падпарадкуецца Ціханаўскай, кабінет гэтага хацеў, канфлікты, скандалы звязаныя, з якія немагчыма было вырашыць з той жа Вольгай Кавальковай і ў маральным аспекце, і ў палітычным аспекце іншых людзей. Адсутнасць ясных канкрэтных прынцыпаў функцыянавання прывяло да таго, што мы знайшліся ў тупіку. Нават калі было заяўлена пра выбары ў Каардынацыйную раду, чаму ад пачатку не стварыць агульны орган, які будзе рыхтаваць гэтыя выбары, пачалася нейкая дзіўная гульня, то кабінет, офіс удзельнічаў у выбарах, то не ўдзельнічае, вось такая мітусня, зразумеўшы, што гэта будзе мець нейкія іміджавыя вынікі, урэшце рэшт офіс пагадзіўся пры нейкіх умовах, пра якіх мы не ведаем, пра што я таксама напісаў, што за дамоўленасці былі дасягнуты, на якіх умовах гэтыя дамоўленасці былі дасягнуты. Урэшце рэшт пагадзіліся, што выбары будуць, хаця відавочна, што яны да канца не падрыхтаваныя, і што толькі ў апошні месяц пачаліся хутка кляпацца гэтыя інстытуты ЦВК, там метад, выбарчы метад, які да сённяшняга моманту яшчэ незразумелы, там Павел Быкоўскі добры там тэкст напісаў, прааналізаваў, як будуць працэнты, адсоткі лічыцца. Чым прасцей у гэтых у нашых умовах, тым лепей. Так і калі я разумею, што так для дзейнасці такой публічнай, для фарміравання нейкага досведу палітычнага ўдзелу для людзей, якія толькі прыйшлі ў палітыку. Гэта можа быць добрая пляцоўка да дыскусіі, але не ўпэўнены, што будзе створана гэтая пляцоўка, бо дыскусій такіх публічных, як у парламенце, нават не было раней, наўрад ці гэта будзе зараз. І навошта удзельнічаць у тым, што не будзе мець эфекта больш, чым проста за публічную дзейнасць, дыскусію, абмеркаванне нейкіх праектаў, стратэгій, 4-й год запар, 5-й год запар. Для людзей, якія толькі ўваходзяць у публічную палітыку, окей, калі ласка, я кажу, мяне калі пытаюцца, ці ўдзельнічаць, ці не ўдзельнічаць, хаця знову гэты арганізацыйны фармат, колькі там, якія там людзі ў гэтых спісах, ніхто ж не ведае, не ведаюць, ці будуць па 47 чалавек. Што гэта будуць за людзі, што гэта будуць за актывісты. Частка, як з майго досведу тых падзей у Беларусі да 2020 году, гэта будзе шмат людзей эфектыўных. Абсалютна. Калі ёсць аднамандатны умоўны ўдзел, то ты можаш спрасіць чалавека, што ён, з якімі ён там ідзе поглядамі, там праграмамі, ён можа выйсці тут на нават тых же 50 чалавек, з якімі можна па 15 хвілін паразмаўляць, проста каб людзі паглядзелі, што гэта за постаці, што гэта за асобы, і уласная персанальная адказнасць за тое, што ты ідзеш туды у Каардынацыйную раду. Усяго гэтага няма. Гэта таксама спісачны так званы склад абмяжоўвае удзел людзей, якія не могуць, не ў стане бегаць там па закавулках і шукаць гэтых 10 ці 15 асобаў яшчэ з пэўнымі квотамі, так, там для жанчыны і гэтак далей. То бок сістэма і працэдуры вельмі складаны ў тых умовах, калі немагчыма правесці
выбары па прапорцыянальнай сістэме, як гэта праводзіцца ва ўсіх еўрапейскіх, частцы еўрапейскіх краінаў. Так, там не ва ўсіх могуць быць менавіта такі, хаця б частка магла быць хаця б змешаная і частка аднамандатных акругоў, але яшчэ не акругоў, прабачце, адна персанальнага ўдзелу. Ну, я ведаю, што шмат людзей менавіта таму, што не паспелі сфарміраваць гэтых групаў, не могуць удзельнічаць. Мне, ну, шчыра кажучы, сам вось гэты, ну, працэс прысутнасць у каардынацыйнай радзе ўжо не цікавая. Ведаеце, як у Дюма, у Д'Артаняна, 3 мушкетёра, што для Павла Усова это слишком много, да? А для политолога и политика Павла Усова это слишком мало. Без нейкіх там прэтэнзіяў. Нічога не маю супраць існавання гэтых інстытутаў, калі гэта таксама будзе спрыяць развіццю нацыянальнай культуры, нацыянальнай адказнасці, этасу нацыянальнага, прынцыпу, калі ўсе будуць гуляць па правілах гульні ясных і абазначаных, калі за праколы, правалы чалавек вылеціць, ён, па-першае, не павінен быць у гэтай радзе. Ну, возьмем, напрыклад, таго ж Александра Дабравольскага, які там быў стратэгам і дарадцам у офісе Ціханаўскай. Вось яго дарадчая дзейнасць, ну, ён адказны за і тупік, і за правалы, якія былі як дарадца, так, якія адбыліся ў офісе Ціханаўскай. То чаму ён вось ідзе ў каардынацыйную раду? Вось што ён там можа зрабіць добрага і якаснага, чаго ён не зрабіў, а мог бы зрабіць у офісе? І шмат такіх жа самых пытанняў да іншых людзей. То бок няма інстытуту рэпутацыі. Вось калі гэты інстытут рэпутацыі будзе створаны праз дзейнасць каардынацыйнай рады, той жа этас палітычны будзе фарміравацца, палітычная культура дэмакратычная, калі ўрэшце рэшт не будзе кулуарнасці, калі будзе адказнасць за словы, за дзеянні, я буду ўвесь час падтрымліваць дзейнасць такога органу. Увесь час і будуць і калі мэта галоўная у бліжэйшай перспектыве якраз такі стварэнне вось гэтай асновы нацыянальнай культуры, нацыянальнай адказнасці і нацыянальнай ідэі, якая будзе перанесена ў Беларусь, бо не трэба забываць важную ролю, што гэта фактычна заяўка на тое, што гэта умоўна будучы парламент. Калі вы умоўна сцвярджаеце, што гэта аснова для будучага парламенту, ну то дзейнічаеце па асновах дэмакратычных прынцыпах, па асновах нейкай уласнай канстытуцыі, па асновах палітычнага этасу, палітычнай маралі. А калі вы тут гэта працуе, а тут мы схаваемся, неяк так кулуарна дамовімся, гэта ўжо не дэмакраты, як і нават праца ў працоўных групах. Мне пыталіся, чаму ты не хочаш пайсці ў гэтую працоўную групу. Я адразу казаў, што скончыцца ўсім тым, што рашэнні і так будуць прымацца кулуарна, што вы на гэта нават не зможаце паўплываць. Урэшце рэшт адбылося так, была створана група з прысутнасцю там розных прадстаўнікоў розных арганізацый, а потым аказалася, што была яшчэ створана яшчэ адна працоўная група, зачыненая, дзе ўрэшце рэшт прымаліся канчатковыя рашэнні. Ну, прабачце, гэта так не працуе, калі мы сыходзім з агульных правілаў дэмакратычнай гульні. Ёсць правілы непарушныя: празрыстасць, публічнасць, адказнасць. Калі гэтыя правілы і прынцып дзейнасці парушаюцца, ніякія інстытуты ніколі працаваць не будуць. Неважна, ці гэта арганізацыя, ці гэта статусны інстытут, які прэтэндуе, а тут прэтэнзія на ролю прадстаўніцтва беларускай дэмакратычнай супольнасці з абавязкам прадстаўніцтва і на ролю пераноса гэтай дзейнасці, гэтай структуры на будучы парламент. Умоўна, вось нешта здарыцца ў Беларусі, распадаецца сістэма, Расія прайграе, у нас наступае нейкая трансфармацыя, умоўна
сыходзім з таго, што вось каардынацыйная рада, якая там кімсьці прызнаная, статус кімсьці не прызнаная, тым не менш можа быць пераходным калектыўным органам ці асамблеі так нацыянальнай, якая будзе вось ажыццяўляць нейкую на першым этапе уставадаўчую функцыю, разагнаўшы гэты парламент, які там Лукашенко сабе назбіраў, адпаведным чынам выконваць гэтыя функцыі ў пераходны перыяд. Ну але калі ўжо зараз няма вось гэтага разумення адказнасці, культуры, адсутнасці кулуарнасці, і калі лёгка зараз маніпуляваць людзьмі, іх пакупаць, іх падкупаць, то для Беларусі такі характар дзейнасці можа скончыцца катастрофай, калі можна купіць кагосьці, якогось депутата, для якога этас, прынцыпы, там, хочешь 500 тысяч, ну давай прымем закон про прыватызацыю нафтана ці там Новополоцкага заводу і аддадзім рускім. Окей, нема справы. Богдан Павел, ну гэта ж пакуль мы і знаходзімся ў такім моманце фармавання, мы как бы растем, формуем и демократычные структуры, и самі падыходы, саму палітыку, стаять, ну гэта добрая позиция, стаять сбоку и казать, вот калі там пачне працаваць палітычны этас, калі там інстытуцыі, калі вот гэта, тады мы далучымся, а самому паўдзельнічаць. Я удзельнічаю, я ўвесь час удзельнічаю ў працэсе. Тое, што мы зараз з вами размаўляем і абмярковаем, гэта і ёсць удзел у працэсе. Вы удзельнічаеце ў працэсе, дарэчы, чаму вы не ідзеце ў каардынацыйную раду? Ну, я лічу, што гэта неяк трошку з маёй дзейнасцю журналісткай. Канфлікт інтарэсаў. Ніякага канфлікту інтарэсаў. Ніякага канфлікту інтарэсаў, гэта грамадская публічная інстытут, парапарламент, у якім усе маюць права удзельнічаць, тым больш, што мы фарміруем нацыянальную ідэалогію, нацыянальную ідэю, нацыянальныя інстытуты. З Еўрарадыё магло б калектыўна выступіць як суб'ект удзелу ў гэтай кампаніі, но і хавацца тоже таксама за там нейкую журналістку. Так, вы не пераводьце стрэлкі, вы мне лепей скажыце вот іншае. Мне вельмі здзівіла тое, што... То бок, я удзельнічаю, я размаўляю з людзьмі, я даю парады, размаўляю з прадстаўнікамі каардынацыйнай рады. Я не зачынены на гэта. І упэўнены, што нейкія маі крытычныя, некрытычныя ацэнкі, нейкія прапановы, яны так ці інакш на працэс уплываюць. Калі б для мяне былі ясныя правілы гульні, удзелу, калі б я ўжо б не стаміўся ад, скажем, тых дамоўленасцяў, якія не выконваюцца, калі б я бачыў, што, магчыма, гэта прывядзе да нейкага новага ўзроўню палітычнага жыцця і функцыянавання нашай дэмакратычнай публічнай супольнасці, я б у гэтым працэсе удзельнічаў. Але яшчэ раз падкрэслю, калі не было мэты ад пачатку дзейнасці гэтага інстытута, ён быў заблакаваны, сидзелі нейкія групы, дамаўляліся кулуарна, там пасля 2020 году, 21 год, потым 22, там карманныя гэтыя дамовы, потым выходзяць з нейкімі незразумелымі ініцыятывамі і працэдурамі, калі фактычна гэта сталася карпарацыяй, прыватнай уласнасцю. Пасля гэтага яна фактычна прыватнай карпаратыўнай уласнасцю застаецца. Чыёй? Ну, групаў, якія ў гэтым працэсе удзельнічаюць, уплывы кабінету, уплывы офіса. Гэта не публічная, пакуль што не публічны інстытут. Не публічны інстытут. І не ведаюць ён такім станець. Ну, прынамсі, моя дзейнасць як публіцыста, як назіральніка, няхай нават крытыка, можа прынесці большую карысць, чым я просто буду сидзець і невядома там, чым вось канкрэтна я ў межах каардынацыйнай там гэтай рады, калі яна сама не ведае, чым яна будзе займацца, буду займацца. Але вось глядзіце, я ўчора аналізаваў гэтыя 13 спісаў, якія былі пададзеныя на удзел у выбарах у каардынацыйную раду, і убачыў, што ёсць ж у нас крыло, скажем так, апозіцыі у апозіцыі, якія
вельмі так мэтанакіравана, упарта і няспынна крытыкуюць дзеянні і офіса, і кабінета, і вот гэтых усіх структуры координацыйнай рады той же самой, але чамусьці ніводны з іх не пайшоў у координацыйную раду, каб знутры вот эту крытыку там сваю пашыраць, змены прапановаць. Я кажу зараз про групу Цыпкала, про вас, ізноў жа таки про вольную Беларусь, про Карач тую ж самую, ну ёсць іншыя асобы. Чаму іх няма? Ніхто ж ім не перакрываў дарогу туды. Я кажу за сябе, чаму не ідуць туды. Я да вас зараз як да палітолага. Вот ацэніце вот гэты момант. Наколькі я ведаю, вось група, ну, прадстаўнікі так званай групы Цыпкала удзельнічалі ў працоўнай групе координацыйнай рады. Яны там сышлі з Зміцер Балкунец быў там. Яны сышлі з прычыны таго, што ўсе прапановы былі адкінуты. Я не магу сказаць, што там канкрэтна было прапанавана, але яны палічылі, што калі не прыймаюцца да ўвагі прапановы часткі, калі мы ствараем супольныя правілы гульні, так ці інакш нейкія правілы гульцоў павінны быць прынятыя. А то атрымоўваецца, альбо вы прымаеце нашыя правілы гульні, альбо ідзіце гуляйце ў свае гульні. Так таксама не працуе. Калі мы кажам пра якраз такі вось такія публічныя інстытуты, як координацыйная рада, якая ствараецца супольна, так, якая ствараецца намаганнямі ўсёй дэмакратычнай супольнасці, то максімальна трэба прыймаць да ўвагі прапановы нават тых, хто крытыкуе. Было шмат пытанняў да так званых. Давайте там не про тое, што было, а про тое, што ёсць. Ладно, там не паслухалі. Зараз у вас ёсць магчымасць. Складзіце спісы. 150 чалавек у спісе ад Цыпкалы. Там 48 человек от вольной Беларуси, от Карач 3,5 человеки. Пройшли, стварылі фракцию внутры и даводите свои позиции. Я думаю, что тут таксама не было жадання легітымізаваць гэтыя структуры, якія і Цыпкала, і група Вольгі Карач лічыць падпарадкаванай у пэўным сэнсе офісу, часткай такой больш грунтоўнай карпорацыі, калі ёсць ужо нейкія умоўныя уклады, так, вось як у тым цытаце, якую я прывёў, якая ў пэўным сэнсе ускосна пацверджвае гэтыя страхі, хутчэй за ўсё, і ацэнкі. Радыё Свабода цытату прыводзіць такую, што ў выніку дамовы паміж 3 лідарамі, так, ОПК, офіс і координацыйная рада дасягнулі нейкіх дамоўленасцяў. Прабачце, што гэта дамоўленасці і чаму, напрыклад, у працэсе гэтых дамоўленасцяў не была запрошана тая ж група Цыпкала, калі гаворка вядзецца пра выбары. Што гэта такое? То бок, калі ёсць нейкая праблема, давайте правядзіце канферэнцыю, запрасіце ўсіх тых, хто у той ці іншай ступені з'явіўся на палітычнай арэне, на палітычнай сцэне. Зрабіце канферэнцыю публічную па пытаннях выбарах. Там запрасіце Карач, запрасіце Цыпкала. Ось калі гэтую канферэнцыю вы зрабілі, яны сказалі, а мы не будзем удзельнічаць, бо і на роўных правах прымаеце кансэнсусна нейкае палажэнне, то гэта ўжо і ёсць працэдура, нейкае фарміраванне, бо, яшчэ раз падкрэслю, координацыйная рада — гэта прадстаўнічы фармальна орган. Фарміраванне правілаў гульні якога павінна ўдзельнічаць максімальная большасць, скажем так, прадстаўнікоў дэмакратычнай супольнасці. Лічачы, я упэўнены, што так яно і было, што гэта ўсё вырашаецца кулуарна, як першая рэформа праводзілася кулуарна, зачынена, ніхто не ведае, хто там тут быў, група Бабарыкі, НАУ і там офіс. І яны баяцца і хутчэй за ўсё маюць рацыю, што гэта знову будзе неяк кулуарна, што нейкія дамоўленасці непублічныя былі дасягнуты, і навошта тады ўдзельнічаць, легітымізаваць працэс, які не з'яўляецца ад пачатку празрыстым, які не зразумела, на якіх правілах ён сфарміраваны.
легітымізаваць сваёй прысутнасцю, а потым ім зададуць пытанне: так а што вы зараз крытыкуеце, навошта вы туды лезлі ўвогуле, калі вы ведалі, што так яно і будзе? Спрабавалі змяніць знутры. Ну, я таксама спрабаваў шмат што змяніць знутры яшчэ. Але не падаецца, што можна крытыкаваць, можна негатыўна ставіцца да гэтых працэсаў палітычныя, якія ідуць, але якія как бы ініцыююцца тым же самым офісам, коордынацыйнай радай, кабінетам, НАУ тым же самым. Але калі бачыць толькі негатыў і стаяць збоку, то вам не падаецца, што как бы, ну, тады выпадаеце з гэтых працэсаў? З якіх працэсаў? І калі мы кажам пра палітычнага жыцця, у нас ну рэальна аб'ектыўна палітычнага жыцця няма. Так, мы можам казаць пра працэсы, вось з чаго я пачынаў: фарміраванне палітычнай культуры, палітычнай адказнасці. Я гэта раблю з удзелам ці без удзелу палітычнай у дзейнасці коордынацыйнай рады. Это раблю, бо лічу, гэта частка маёй, ну скажем, палітычнай публіцыстычнай місіі. Раблю гэта ў тэкстах, магчыма, калі не і жорстка часам крытыкую эмацыйна дзейнасць офіса і іншых структур, ну так здараецца. Але збольшага ёсць і канкрэтныя тэксты, ёсць канкрэтныя пытанні, ці мы гуляем па правілах, ці мы не гуляем ввогуле па правілах. Прыміце вы правілы гульні нармальных, каб не было гэтай кулуаршчыны, якія адносіны, як на чым базуюцца ўзаемаадносіны, калі гэта пара дзяржаўнай структуры паміж кабінетам, коордынацыйнай радай, офісам і гэтак далей. Другі момант. Калі мы кажам пра дзейнасць коордынацыйнай рады, так, я не супраць удзельнічаць, напрыклад, у працах там камісіі. Вось запрасілі мяне ў кастрычніку, калі я не памыляюся, на дыскусію адносна выпрацоўкі стратэгіі па палітычных вязняў, якая яна павінна быць. Новая стратэгія, новы падыход, ці змягчаць санкцыі, ці спрабаваць гандлявацца. Ну, ввогуле асэнсаванне, у якой мы сітуацыі. Павінна былі быць прынятыя рашэнні, павінна была быць створана камісія па перамовах, ну не перамовах, дакладна ўжо не памятаю, камісія па пытаннях палітычных вязняў, магчыма, якая павінна была б наладзіць размову і з украінскім бокам, размову там з палітычнымі структурамі заходнімі. Мяне запрасілі паўдзельнічаць, выступіць на гэтай канферэнцыі. Я не супраць, я быў гатовы, але скажыце, вось, дзе была гэтая канферэнцыя, дзе ўрэшце вынік? Да якога і высновы прыйшлі. Ну што, проста пасядзелі, паразмаўлялі, пакрытыкавалі, прапанавалі нейкія добрыя ідэі былі прапанаваны, а што далей? Запісана было, гэта ўсё публічна трансфармавалася. Я толькі рад за тое, каб удзельнічаць. Магу удзельнічаць гэта як прыватная асоба, як кансультант, як аналітык. Я не супраць размову. І удзельнічаў у гэтых працэсах і офіса, і кабінета, і, на жаль, усе канструктыўныя чамусьці рашэнні і прапановы, яны потым тонуць, невядома дзе, знікаюць. Добра была вельмі ідэя абсалютна карысная, хаця я спачатку глядзеў скептычна на яе, арганізацыя супольнай канферэнцыі, якую зрабілі хлопцы, каліноўцы у Кіеве, шлях да волі, добрая ідэя, ўсё было прадстаўніцтва, ну і ідзе вынік. Падпісалі мемарандум, што далей? Нават не здолелі стварыць і не пагадзіліся на стварэнне нейкай кансультатыўнай групы, якая б працавала. Ну, Зміцер Шчыгельскі, палітычны прадстаўнік палка Каліноўска, сказаў: ну што вы тут прыцапіліся з гэтымі паперкамі? Падпісалі, не падпісалі, не гэта было важна. Так прыцепіліся вы да Канстытуцыі. Вось прынялі гэтую канстытуцыю. Каму яна патрэбна ў беларускай канстытуцыі? Вось Лукашенко падыходзіць точно абсалютна так же. Подумаешь, какая тут конституция, что вы причепились? Якое міжнароднае права? Якія там міжнародныя дамоўленасці? Які мемарандум? Прычепіліся вы з гэтым будапешскім мемарандумам? Што слова і паперка – гэта аснова любой дзяржавы, любого грамадства. Як толькі пагадненні, як толькі дамоўленасці парушаюцца, у выніку мы будзем мець лукашызм, нон-стоп. Калі вы не адказваеце за свае словы, то пра што мне з вамі дамаўляцца? Навошта?
вот я выражу гэты кавалак, завтра у мяне в эфіры будзе Зміцер Шчыгельскі і паставлю ему хай вот паглядзіць. Ключовая праблема ўсёй нашай апазіцыйнай супольнасці ў тым, што ніколі не выконваліся ніякія дамоўленасці. Таму Лукашенко сидзіць і будзе сидзець, пакуль мы самі не навучымся адказваць за уласныя словы, якія ёсць Канстытуцыяй, дамоўленасці. Гэта ёсць наша Канстытуцыя. Прабачце, нічога ніколі працаваць не будзе. Словы, дамоўленасці — гэта інструкцыя, як і Канстытуцыя, як павінна працаваць дзяржава, як павінны працаваць інстытуты. Калі гэтага няма, ніколі ніхто нічога не пабудуе. Это я вам кажу 100%. Немагчыма так. Ну, разумееце, калі мы так ставімся да ўласных словаў, то я лічу, што нам варта ўжо зараз разыйсціся, бо тое, што мы тут глаголем, тое, што мы тут кажам, гэта пустое. Ну, насамрэч, гэта пустое, нікому не патрэбна, бо про якую мы нацыянальную ідэю кажам? Каму яна патрэбна? Я жыву в адпаведнасці вот з тымі словамі, прынцыпамі, якія вы сказалі. Пазняк стварыў, в прынцыпе, рэчаіснасць. Слово матэрыяльна, я ў гэта веру. Так што давайте, Матахары задае пытанне, ну ці дае каментар такі. Павел Лібер стварыў пляцоўку для галасавання бяспечную, наўпрост з-за лайна, якое вы ўкідываеце, людзі яшчэ болей ва ўсім расчароўваюцца, а ў Коардынацыйную раду запрашалі усіх, і Карач, і Цапкалу. Хлусня. Не ведаю, адкуль вось такая падрабязная інфармацыя ў Матахары, але вось такі каментар. Ну, я не ведаю, можа, магчыма, і запрашалі ў Коардынацыйную раду на тым этапе, на якім этапе, я таксама не ведаю. Што тычыцца такога эмацыйнай рэакцыі, ну, калі б, скажам, знову, ўсё б у нас з 20-го году фарміравалася, нават нягледзячы на паразу ў ініцыятыве ў 20-м годзе пасля выбараў 20-го, калі б у нас на прынцыпах і на ўтрыманні слова будаваліся, то думаю, што выбары былі б праведзены раней, прынцыпы былі б агучаны раней, гэтага нічога не было. Задайце пытанне, чаму з тым удзелам агульнанацыянальным, які адбыўся ў сакавіку 21 году, па факце у гэтым працэсе з такім патэнцыялам у 700 000 чалавек, мы нічога не маем. Уявіце, 700 000 чалавек прагаласавала на платформе. 700 000. З гэтага ўжо галасавання можна было стварыць нацыянальны рух, нацыянальнае прадстаўніцтва, нейкі парламент. Скажыце мне, калі ласка, дзе гэта? Дзе гэты велізарны патэнцыял? Можна 1000 платформаў добрых, я не сумняюся ў кампетэнцыі Паўла Лібера. Это ў тым сэнсе стварэння платформ, ён кампетэнтны чалавек. Тут няма пытанняў. Пытанне, што з гэтымі рэсурсамі сталася? Рэальнымі рэсурсамі. У размовах, калі былі там падрыхтоўкі да гэтага галасавання, я канкрэтна вось такія ідэі прапановы Паўлу Ліберу, з ім размаўляў і на сустрэчы, якой была там Ціхановская, ладзілася адкрытая канферэнцыя, дзе потым там наша Ніва цытавала пра мае словы і мои, скажем так, крытычныя заўвагі адносна легітымізацыі, што, па сутнасці, 700 000 – гэта элемент легітымізацыі, якой можна ўзмацніць пазіцыі там Ціхановскай, бо з часам гэта легітымізацыя будзе знікаць, і вы павінны зараз зразумець, навошта і куды вы пойдзеце з гэтымі 700 000 галасамі, і навошта яны вам ввогуле тады трэба былі. Ты ж які велізарнейшы патэнцыял. Я прапанаваў наўпрост стварыць рух. Падумайце над тым, каб з гэтага заініцыяваць рух. Можа быць, стварыць агульны інстытут з гэтага, там, кангрэс, але і на базе гэтага можна было б развіваць Коардынацыйную раду. Гэтага нічога не было зроблена. І па факце ніхто ж не ўзгадвае, дзе там гэтыя галасы, што сталася з гэтай ініцыятывы. І больш таго, ніхто не панёс адказнасць за разбэшчванне такога капіталу. І я сумняюся, што зараз будуць людзі галасаваць. І хаця б 1000 разоў была гэтая платформа бяспечна. Напэўна, яна будзе бяспечна. Але
не будзе галоўнага разумення таго, што ну добра прагаласуем, што далей, як мы будзем патрабаваць адказнасці з гэтых людзей, як мы будзем іх кантраляваць, што там будуць па тэлефоне ім там прапаноўваць 500 000, і яны будуць згаджацца і ўсё, і што далей. Гэтых прынцыпаў няма, і няма яснасці механізму функцыянавання гэтых структур. Так, я прачытаў некаторыя дакументы, падрыхтаваныя там Коардынацыйнай рады і той жа ЦВК, яны добра зроблены, але знову, калі будзе такі падыход, ну, падпісалі паперкі, падпісалі, ну і што? І ніхто ж адказнасці не нясе, ні ў кого там перад адзіны чалавек фармальна адзіны чалавек, які публічна панёс нейкую адказнасць, гэта быў Азараў, так, але ён зараз ідзе ў Коардынацыйную раду, яго колькі там 40 там, ці 30 чалавек. То бок у публічнай прасторы, нягледзячы на такія велізарныя прэтэнзіі, там ледзь не абвінавачванне ў карупцыі, там яшчэ нешта, ён у публічнай прасторы застае. Я ўпэўнены, што ўводзіў Коардынацыйную раду яшчэ. Таму вось я разумею ваши эмоцыі, так, але я не хачу, маю на ўвазе нашу шаноўную слухачку, але я не хачу просто мяняць ці падмалёўваць рэчаіснасць. Яна вельмі смутная, яна вельмі крытычная, па прычыне, яшчэ раз сказаў, якой? Адсутнасці бачання і адсутнасці прынцыпаў дзеяння. І калі я буду казаць, што ўсё добра, што як прыгожа, што зарганізавалі выбары, але я не бачу асноўных фундаменту, па якім гэтыя структуры будуць дзейнічаць і адказнасці, калі ўжо зараз я ўжо падкрэсліў вам, я паказаў, што былі нейкія дамоўленасці. Ну, няхай гэтыя дамоўленасці будуць агучаны. Чаго яны тычаць гэтыя дамоўленасці? Ну, вось чаго яны канкрэтна тычаць? Будзе агучаны, ось гэта добры крок. Урэшце рэшт, мы пачалі гуляць па правілах, агучваем пра тое, пра што вялася гаворка, агучваем правілы гульні, пра што вы там дамовіліся. А платформы самі па сабе, Канстытуцыя беларуская 94-го году была вельмі добрым дакументам, там усё былі канкрэтна распісаныя правілы контроля, Канстытуцыйны суд, механізмы імпічменту. Але людзям, якія ў той час кіравалі палітычным жыццём у Беларусі, было наплеваць на гэтую канстытуцыю. Іх купілі, яны падтрымалі Лукашэнку, у 96-м годзе адбыўся пераварот, і мы зараз за гэта расхлёбваемся з прычыны таго, што гэтым людзям было наплеваць на канстытуцыю, было наплеваць на законы. І атрымоўваецца, мы маем тыя ж самыя праблемы тут і зараз. І 30 год нас нічому не навучылі нават ва ўласнай супольнасці. Яшчэ раз кажу, могуць быць ідэальныя, эфектыўныя, добрыя платформы, але калі няма адказнасці, калі няма прынцыпаў дзейнасці канстытуцыі малой ці маральнага кодексу апазіцыянера, так, умоўна, як гэта калісьці было, там ужо не хачу гэтыя паралелі, то і калі наплеваць усім на дамоўленасці, на гэтыя маніфесты, якія падпісваюць, ну, прабачце, можам яшчэ 30 год змагацца з лукашызмам. Маральны кодекс апозіцыянера гучыць, канешне, добра. Ну да, я разумею. Маральны кодекс, вось тут смешна, не смешна, але патрабаванне, ну, маральнае да апозіцыянера значна больш вышэйшае атрымоўваецца апрыёры, бо калі мы выступаем супраць рэжыму, там, слухайце, ён крадзе, ён там атачыў сябе прыгожымі там паненкамі, спадарынямі, пасылае ў космас адну дэпутатамі, зрабіў другую ў космас, то бок мы бачым карупцыю, маральнае раскладанне рэжыму і тых людзей, якія вакол яго стаяць. То бок рэжым гэта не толькі палітычны злодзей, гэта, ну, так нельга казаць у дачыненні да рэжыму, сам гэта крытыкую, не на рэжым, а людзі, якія стаяць пры ўладзе, Лукашенко, там, Галоўчынка, Качанова, мы да іх ужо падходзім не толькі з пункту гледжання фармальнага права, а з пункту гледжання чалавечых маральных прынцыпаў. Яны амаральныя, калі топяць у краві, забіваюць, катуюць, даюць такія загады, выконваюць, падмануць, яны ўжо амаральна раскладзены. І па сутнасці апазіцыя павінна ў маральным аспекце
апрыоры быць лепшая у маральным. Яна можа быць неэфектыўная, бо не хапае там ресурсаў, але галоўны ключовы элемент, што мы лепшыя. Мы лепшыя у прынцыпах, у маральнай дзейнасці, у тым, што падтрымліваем слова, гэта наш вось маральны як бы воблік. Гэта тое, як глядзяць на нас людзі. Мы не лаемся матам, мы размаўляем по-беларуску, мы там празрыста не бярем грошы, не харчуемся ў рэстарацыях, то бок сціпласць. Ну, маральнасць гэта вось такая, што вы такія Нашы людзі ў булачную на таксі не ездзяць. Ну, да, это добра ўжо так, але факт, вось гэта ўжо вобраз. Ну, так гэты свет функцыянуе. І людзі на нас глядзяць, перш за ўсё там Беларусі, не на як, што мы вось не можам эфектыўна нешта змагацца, цяжка змагацца, не маючы зброй, а на тое, што мы лепшыя якасна. Апазіцыя лепшая як людзі, адрозніваюцца як людзі з сваім маральным кодэксам ад тых, хто стаіць пры ўладзе. Вось тое, што я называю этасам. І калі атрымоўваецца, што ў маральным аспекце людзі слабыя, зразумела, але гэта трэба, ты павінен ужо да сябе ставіць пэўныя патрабаванні, што ты лепшы ад іх, ты хочаш прынесці альтэрнатыву, не толькі права нейкае новае і выкананне Канстытуцыі, ты перш за ўсё сам павінен гэтыя свае словы выконваць, свае абавязкі выконваць, але ў маральным плане ты лепшы, ты сапраўды не будзеш вараваць, ты не будзеш хаваць, не будзеш парушаць законы, ты лепшы. Ты арыстакраты, ты лепшы, ты годны таго, каб замяніць Лукашенка. І людзі, перш за ўсё, яшчэ раз падкрэслю, у Беларусі глядзяць менавіта на маральны бок. І калі гэтага няма, то па сутнасці які сэнс, што мы зменім. Бо яшчэ раз падкрэслю, што без людзей законы працаваць не будуць, яны самі сябе забараніць не будуць. Законы бароняць людзі, адказныя людзі, суддзі, якія не бяруць хабары, якіх нельга падкупіць, як падкупілі Ціхіню, так і іншых суддзяў. Як вось быў Пастухоў прынцыповы чалавек. Былі б усе суддзі канстытуцыйныя, прынцыповыя, як Пастухоў. Лукашэнкі б не было. Але іх купілі. Бо амаральна яны раскладзены. І калі апазіцыя такая ж маральная раскладзена, то іх будуць купляць, будзе пакупаць Машэнскі, ці будзе пакупаць там нейкі маскоўскі алігарх. Ну, і па сутнасці мы знову застанемся ў тупіку. Таму маральны аспект нават значна больш важны, чым палітычны ў кантэксце апазіцыйнай дзейнасці. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць. Я спадзяюся, што ўсе гэтыя пытанні мы зараз абмяркуем з уладальнікам дарагога гадзінніка, які завітае до нас у студыю. Ну і ўсе астатнія таксама пытанні зададзім, якія агучыў Павел Усаў і ў сябе ў тэлеграм-канале, на які раю подписываться, і зараз у нас у студыі. Я б хацеў, раз пачаў з віншавання з днём народзінаў Зянону Станіславовичу Пазняку, завяршыць гэты наш эфір віншаваннямі з днём народзінаў палітзняволенай Марыі Калеснікавай. Вытрымкі, сілы і жыве Беларусь. Жыве Беларусь.